загинули сім'ї, там няма де ісці. Кожний прагнув у серці свой куточок знайти, а на вулиці титул кожний має один. Гэта титул свободи, яго не отдадим. Гей, гей, всі сюди, арези всі ми. Гей, гей, ці ти чуєш? Воу, гей, гей, под мостом носу проспав'єм. Гей, гей, ці ти чуєш? Воу, воу, воу. Про нас забыли усе, теперь мы сами себе. Прошу тебе, не учи нас. Запаті вулиця нам, заложим служить нам, і кожний має на все час. Ми не бачили Бога, калі лёс нас караў, калі пілі бацькі, калі я галадаў. Ён забыў пра нас, пэўна, ці глядзеў другі бок. Я не крыўджуся, праўда, я і сам сабе Бог. Гей, гей, все сюды, арезы все мы. Гей, гей, ці ты чуєш? Воу, гей, гей, под мостом носу проспав'єм. Гей, гей, ці ти чуєш? Воу, О, ядрони, блін, Чарнух прийшов. Ти здивлений? Ксяндза ніколи на очі не бачив. Ксяндзота бачили, але тут під городським мостом. Скажи нам, шановний проповідник, чого ти тут лазиш? Шукаєш когості? А може неприємностів чекаєш? Коли ні, то йди у спокої до своєї пажниці. Я прийшов, каб знайти вас. Знайшов, і що тепер? Я просто прагну быць сярод вас. Прагну мець вас за сваіх сяброў. Я люблю моладзь, таму што маладосць – гэта час, калі ўсё здаецца каляровым і прыгожым. Час, калі хочацца прымаць новыя рашэнні, рабіць сабе новыя мэты. Час, перапоўнены радасцю і аптымізмам. Ну і што за лухту ты нясеш? Якія колеры? Пра якую радасць ты нам тут распавядаеш? Усё сваё свядомае жыццё я бачыла толькі шэрасць. Мае бацькі, калі іх так можна было назваць, калі нап'юцца чарніла, выганяюць мяне і маю малодшую сястру з хаты. І мы прыходзім сюды, пад гэты брудны мост, бо ніхто ў горадзе нас не любіць. Усе глядзяць на нас, як на смецце. І гэта моя каляровая маладосць? Не кажы ўсе. Я, ксёндз Ян, люблю цябе. Я люблю кожнага з вас. Я прагну спадарожнічаць вам у цяжкасцях вашага жыцця. Прагну дапамагчы вам знайсці сэнс жыцця і радасць быцця дзецьмі Божымі. Я люблю вас, Бог вас любіць. Ці гэтага ўсцяж замала? Всё, пачалося. Казнадзей мне тут знайшоўся. Дастаткова, што вы малады. Дастаткова, што я цябе, ксяндзок, уже 15 хвілін слухаю. Ведаеш што, паўзі адсюль. Не псуй настрой, дай нармальна адпачыць. Але вельмі прагну, каб вы адпачылі. Адпачылі ад гэтага шэрага існавання і пабачылі свет у яркіх колерах. Прагну, каб вы знайшлі сэнс жыцця і тое, што Бог любіць кожнага з вас. Да что ты ведаешь об нашем житті? Ви, ксяндзи, живете на наші гроші. У вас есть усё. Теплый дом, штоденное ахвярование, новые автомобили.
Да што вы ведаеце пра голад, цярпенне, хлусню і нянавісць, што багата корміць нас гэта крывадушнае грамадства. Я ведаю, што такое голад. І вельмі добра памятаю гэтае пачуццё. На сваёй шкуры я адчуў усю жорсткасць жыцця. Я быў малады і мог у канчатковым выніку скончыць як ты, пад мастом. Але Бог, моя маці і добрыя людзі дапамаглі мне знайсці сапраўдны сэнс жыцця. Гэта нарадзіла ў маім сэрцы салідарнасць з усімі беднымі і пакінутымі. Табе было цяжка ў маладосці, але ты знайшоў добрых людзей і любоў Бога. Табе проста пашанцавала. Вы таксама можаце знайсці сваё шчасце. Знаходзіце яго прямо цяпер. Я прыходжу да вас як добры чалавек і прыношу вам любоў Бога, таму што Бог любіць вас, так ён любіць мяне. Ён дапаможа вам, як дапамог мне, сапраўды. Можа, раскажаш сваю гісторыю тады? Ну, калі маеш час, трохі часу. Трохі часу. У мяне для вас ёсць цэлае жыццё. Гісторыя не будзе доўгай, але сядьце, каб вам было утульней. Я нарадзіўся у сонечнай Італіі, там, дзе сонца дакранаецца белагаловых Альпаў, а на лугах пасуцца кучаравыя авечкі. Майго бацьку клікалі Францішак, а маці была хрэшчаная Маргарытай. Абое былі сялянамі. Цяжкой працы зараблялі на жыццё, ледзьве зводзячы канцы з канцамі. Наш бацька павінны быў пракарміць сваю жонку, маці і 3 сыноў. Старэйшы Антось, сын з першага шлюбу, сярэдні Юзаф і малодшы Ян. Калі мне было толькі 2 гады, нашу сям'ю сустрэла вялікае няшчасце. У адзін цудоўны дзень высветлілася, што бацька захварэў на пнеўманію. Праз некалькі дзён ён памёр. Мы засталіся без нашага карміцеля і галавы сям'і. Дети, Янок, Юзеф, Антоний, обедать. А молитва? У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Дякую, милосердний Боже, за штоденний хліб і паленту. Учини, каб мы ніколи не были голодные. И заўсёды з радостью прославляли Твое имя, праз Христа Пана нашего. Амен. Сядайте. Я сёння засніў сон, Ну і што? Я таксама сёння бачу сон. але гэта быў незвычайны сон. Расскажи, что это был за сон? Пачакайце, трэба успомніць. Быў я на вялікім двары, дзе забаўлялася вельмі шмат дзяцей. Некаторыя з іх смяяліся, іншыя у нешта гулялі. Раптам яны пачалі брыдкасловіць і біцца. Пачуўшы гэта, я з дапамогай слоў і кулакоў
спрабаваў прымусіць іх замаўчаць. Затым з'явіўся ён. Янок, здобудешь их сяброўства добрынёй и любовью, а не кулаками. Но поговори с ними, что грех – это бредота, а сяброўства с паном з'яўляецца каштоўным даром. Але я просто бедны і неадукаваны хлопец. Я не умею разважаць аб рэлігіі галаварэзам. Хто ты, пане, што кажаш рабіць немагчымыя рэчы? Тому, что ты лічыш немагчымымі, будешь чыніць іх магчымымі. Праз пазнаныя веды і паслухмянасць. Але як я атрымаю гэтыя веды? Я дам табе настаўніцу. З дапамогай яе ты набудзеш мудрасць. Але без яе нават самы адукаваны становіцца прасцяком. Але хто ты, пане? Я сын той, якую цябе твая маці навучыла вітаць 3 разы на дзень. Скажы мне сваё імя. Спытай сам маю маці. Янак, вось поле, на якім будзеш працаваць. Расці душым, пакорным і моцным. А што зараз адбудзецца з жывёламі, якіх бачыш, будзеш чыніць з маімі дзецьмі. Хлопцаў там была, быццам вуліцы вайна, раптам все ўзвяр'ё пераўтварыліся. Езус маці сваёй пред табой з'явіліся. Пан табе тады сказаў, каб любоўю іх змяняў. Гэты сон з дзяцінства быў, шляхціца перамяніў, праз яго прамову.
дзяцінства пыль, шлях жыцця перамяні, праз яго прамовіў вай. Маладым сябрам стаў, сэрца кожнага спазнаў, каб прывесці ім у рай. Куды зніклі дзікія жывёлы? Чаму яны ператвараюцца ў авечак? Нічога не разумею. Усе зразумееш у свой час. Усё зразумееш у свой час. Ледзь прамовіла гэтыя словы, як нейкі шум разбудзіў мяне, і сон знік. Будешь пастухом овечек. Станешь верховодом злодеев. Не патрэбна верыць у сны. Маеце рацыю, бабуля, гэта ўсяго толькі сон. Зноў свае кніжкі чытаеш? Я павінны працаваць як вол, а ты тут чытаннем сваім займаешся. Але я працую, як і ўсе астатнія. Цэлы дзень капаю матыйку ў полі, а займаюся вучобай толькі тады, калі ў мяне ёсць вольны час. Час уже скончыць з гэтай граматыкай. Я вырас вялікі і моцны, а кнігі ў руках ніколі не трымаў. Наш асёл таксама ніколі не хадзіў у школу, а па памерах выглядае большым за цябе. Здарилося, синок? Матуля, я так болей не могу. Я не дає мне спокою, не дозволяє вчитися. Антоній добрий, просто має він складаний характер. Матуля, я уже давно думав і вирішив. Я хочу стати святаром. Синок, але за вучобу семінарію треба заплатити вельми велику суму грошей. Ми не можемо собі гэтага дазволіць. Я буду працаваць у клеры. Там зараблю грошы, патрэбныя на вучобу. Бог дапаможа мне. Я веру ў гэта. Калі Бог цябе кліча, то хто я такая?
каб затрымліваць цябе. Будь заўсёды добры для іншых і чыні толькі добрыя ўчынкі. Калі ты нарадзіўся, я прысвяціла цябе Маці Божай. А калі ты распачаў навучэнне, я казала табе заўсёды любіць нашу нябесную матулю. Цяпер кажу табе, аддайся ёй увесь. Любі тых, хто любіць Марыю. А калі станеш святаром, распаўсюджвай яе любов з іншым. Няхай Марыя, наша маці, ахінае цябе плашчом сваей апекі. Стаю я, Пане, у Твоей присутности, просьбы свои шлю. Я прошу Тебе, Боже, выслухай ту мою. Душа во мне тревожится, бо мой сын Янок Боско у дорослый свет становится. За материнство сердце я удячная, за своих детей. Але як же мне тяжко отпускать его далей. Прошу Тебе, мой Пане и Бог, как сыночка от греха испокуса Ты берёшь. Сын, Твоя дорога быть слугою Бога. Ты до святарства крош, але завсёды з радостью стань Христовой зброей моцной и покорной, как вестью неба ты, что прочать тяж с Тобою. Даю Тебе, мой сыне, за наставницу, Мати нашего Христа. Я надаст Тебе силу победить Тебе она. Доверься всем сердцем Ты ей. Я надаст Тебе силу, сердцу даст свой супокой. Сын, Твоя
Віншую тебе, мой братка, які ж я быў асёл. Ніколі не верыў, што ты станеш святаром. Антоний, так Бог пожадал. Мой брат з'яўляецца святаром. Я заўсёды ведаў, што ты ім будзеш. Твоя проповедь для дзяцей каля нашага хлява, супольны ружанец. Я ганаруся табою. Дякуй. Дякуй вялікі. Дякуй вялікі. Які неспасцягальныя пуці нашага творцы. Ён узяў беднага хлопца і паставіў сярод выбраных. Сынок, цяпер ты святар. Пачынаючы жыццё святара, ты пачынаеш пакутаваць разам з Езусам. Будь готовы супрацьстаяць д'яблу і з вялікай любов'ю распаўсюджвай любоў да нашага нябеснага настаўніка. Я хачу сказаць табе, каб ты памятаў адну рэч. Калі ты разбагацееш, моя нага ніколі не пераступіць твайго дому. Луиджи, запали свечки, бо тут темно, як у дуплі дятела. Так, дякуй. Старий ти глухий певник. Похвалений Єсус Христос, Юзефе. На віки веков. Ойче завсюди так рано. Сяди приходить за час до імши, ніби йому спать не хочеться. Юзо, де моя Альба? Зараз. О, похвалений Єсус Христос. Дороженький, ти прийшов сюди до закристи, каб служити сьогодні до святої мши? Ні, я не вмію. Як ні? Так ти осел. Сядиш тут і не вмієш служити святої мши. Юзо, чого ти його б'єш? Що дренного ён табе зрабіў? Сядзіць каля закрысты і не ўмее служыць да святой мшы. І гэта ёсць прычынай для біцця? Ксёндз Ян, чаму так турбуешься? Хвалююся, таму што гэта мой сябар. Калі ласка, вярні яго сюды, таму што я павінен з ім пагаварыць. Добра. Адзіш. Прывітанне, мой маленькі сябар. Як цябе клічуць? Барталомео Гареллі. Адкуль ты? Із Асці. Колькі табе год? 16. А ці маеш бацьку? Не. А ці ты прыступаў да першай споведзі? Таксама не. А ці ўмееш хоць чытаць ці пісаць? Не, нічога я не ўмею. А ці на катэхезу хоць ходзіш? Не, я баюся маленькіх дзяцей. Яны ведаюць адказы, а я не. А калі б я табе прапанаваў хадзіць на катэхезу да мяне, ты прыходзіў бы? Конечно. Ну, калі жадаеш, каб мы распачалі? Да хоць цяпер. Ведаеш, які сёння дзень? Не. Сёння ў касцёле мы святкуем урачыстасць беззагальнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. А ці любіш нашу нябесную маці? Так, вядома. Ну тады добра. Распачнем нашу сустрэчу з малітвы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословёная ты.
пашанцавала. Можаце адпачываць. Прывітанне, хлопцы! Зноў гэты ксёндз канвікту. Маю для вас аб'яву. Парафіяльныя аб'явы паслепшы ў нядзелю. Не такія аб'явы. Жадаю запросіць вас на сустрэчу. У нядзелю о 10 гадзіне каля касцёла. Запрашаю вас усіх. А што мы будзем там рабіць? Маліцца, чытаць, гуляць, скакаць і гуляць у мяч. А есці нам дадуць? Так, канешне. Кожны з вас атрымае свежую булку і вельмі смачны яблык. Калі будуць булкі, тады я прыйду. Ну тады да сустрэчы. З Богом. О, ксёндз Капаса, вельмі рады бачыць вас, ойча. Я ізноў бачу, што ты стаміўся. Трохі. Быў вельмі плённы дзень. Ты зноў быў з гэтымі вулічнымі хлопцамі? Яны патрабуюць мяне. Многія з іх не маюць нават абутку. Іх эксплуатуюць працадаўцы. Яны не маюць бацькоў. Яны як птушаняты, якіх выкінулі з гнязда у брутальны свет дарослых. Ты не Бог. Усіх не збавіш. Ведаю, але я павінен зрабіць усё магчымае, каб яны адчулі хоць трошкі любові, адчулі, што хтосьці клапоціцца пра іх. Ты заўсёды быў упартым. Але мне здаецца, што Бог хоча выкарыстаць цябе для сваіх планаў. Калі Ён хоча, каб ты працаваў з абуджанай моладзю, няхай так станецца. Слухайся Яго святой волі. Я, як твой настаўнік, благаслаўляю цябе і тваю місію. Памятай, пакуль буду жыць, буду побач цябе. Дзякуй табе, ойча. Дзякуй за тваю прысутнасць у маім жыцці. Але не буду, аднак, утойваць, што шмат святароў з нашага канвікту скардзіцца на цябе. Яны лічуць, што канвікт – гэта месца для навукі і малітвы, а не для гульняў з хлопцамі. Яны патрабуюць, каб ты знайшоў новае месца для сустрэч з моладдзю. Я ўжо размаўляў з многімі наконт арэнды зямлі. Але ніхто не хоча, каб іх зямлю тапталі сотні хлопцаў. Буду маліцца ў гэтай інтэнцыі. А зараз прыйшла пара адпачыць. Заўтра будзе новы дзень. Дон Боско, Дон Боско! Где Дон Боско? Пахвалёны Езус Христус! А хто вас сюди пусціў? А вы ўжо мелі сняданак? Дык чаго ж чакаеце? Хутчэй! А помолиться? У імя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Поблагослови, Пане Боже, нас и гэтыя дары, и тых, хто іх приготовал, и навучи нас дзяліцца хлебом и радостью с тымі, хто іх не мае, праз Христа Пана нашага. Амен. У імя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Сказав, ти йди за мною, молодь.
погляді, ти служи душою. Я все зрозумів, розпочався свій шлях життя у святарстві, як вести вас по дорогах щастя. Дай мне души, все інше прагну отдать я тебе. Дай мне души, как встретиться с тобою у небесной хвале. Дай мне души. Мне Отец наказал, как давал вам радость, да помог вам знайти сен життя у світі. Разом ми, Божие всі діти. Бог дає кожному знак своєї любові, и раскрыш нам открыл дверь в радость неба. Погляди, верить нам всім треба. Дай мне души, усе інше прагну отдать я тебе. Дай мне души, как встретиться с тобою у небесной хвале. Дай мне души, дай мне души, усе інше прагну отдать я тебе. Дай мне души, как встретиться с тобою у небесной хвале. Дай мне души. Всяко себе за вас отдам коліна, то есть потреба. Только прошу, давайте крочить разом до вишення неба. Хлопцы, кай ласка, збярыцеся вакол мяне. Жадаю сказаць вам некалькі слоў. Распавяду вам пра сон, які я бачыў мінулай ноччу. Прыснілася мне, што я знаходжуся ў касцёле. Я бачыў шмат хлопцаў, якія прыступаюць да сакраменту пакаяння. Многія з іх мелі страшныя петлі на шыях. Што гэта за вяроўка? Хто яе так моцна трымае? Здымі яе! Чаму маўчыш?
надеются отрымать отпущение врагов, полный отпуск. Поглядзіце, зусім несвядомыя, што мы трымаем іх у кулаку. Іх споведзі, дзякуючы нашым петлям, непраўдзівыя! Неправдивые, наивные, нават не ведаюць, што робіцца за іх пляшыма. Пачакайце. Мне здаецца, нас нехта падслухоўвае. Кто ты? Я не боюсь твоего гневу. Бачишь эту святую воду? Я не буду шкодовать ее для тебя. Стой! Куды ты застанься? Сам захотел. Глядzi. Что это значит? Не ведаешь? Звязываю гэтых хлопцоў, каб дрэнна спавядаліся. Петлі з'яўляюцца сілкамі, дзякуючы якім 9/10 чалавецтва я зацягваю ў пекла. Растлумачь мне во имя Иисуса Христа. Не клич яго. Я скажу табе. Першая петля робіць тое, што хлопцы пачынаюць утойваць свае грахі ў споведзі. Другая петля робіць тое, што хлопцы пачынаюць спавядацца без сапраўднага жалю за свае грахі. А третья что значит? Не скажу. Кажи, а то оболью тебе святой водой. І так шмат табе сказаў. Кажи у имя Иисуса Христа. Добра. Я скажу. Дзякуючы трэцяй пятлі, яны не маюць намеру выправіць сваё жыццё і не слухаюць настаўлення святароў. Адзін небачварам. Я никогда не думал, что многие из вас носят гэтыя страшные петли на шеях. Перед тем, как дьявол увайшоў у лютасць, ён сказал мне: «Погляди, колькі хлопцаў приступаюць да сакраменту пакаяння. Калі хочаш даведацца, ці была гэта добрая споведь, назірай, ці становіцца лепшымі». Праз гэты сон вы можете подумать многое. Але праўдай з'яўляецца тое, што гэта ўсё пацверджваецца ў сучасным жыцці. Скарыстайцеся магчымасцю, каб атрымаць поўны адпуст праз добрую споведь і святую камунію. Зробім усё магчымае, каб не насіць гэтыя страшныя петлі на шыях. Але не жадаю заканчивать гэты дзень сумной ноткой. Жадаю абвесціць вам радасную навіну. Дзякуючы Божьей волі і спадару Францішку Бенардзе мы маем уласны араторый. У наступную суботу усёй грамадой мы пераязджаем у яго. А цяпер вяртайцеся да сваіх дамоў, пакуль цемря не хінула вуліцы Турыну. Добраноч. Янок, Михал, застаньтеся, калі ласка. Жадаю поговорить с вами. Вы мои самые лепшие выхованцы. Жадаю прапанаваць вам з Божай дапамогай прайсці шлях выпрабаванняў, які уяўляе сабой практыкаванне Божай любові да бліжняга. Каб пазней, калі на гэта будзе Божая воля, скласці манаскія абяцанні. Абяцанні? Манаскі ордэн? Так. Я жадаю заснаваць манаскі ордэн духоўных і свецкіх асоб. Мы будем называцца салезіянамі ад нашага нябеснага апекуна Францішка Сальскага. Падумайце добра над гэтым пытаннем. Не спяшайцеся.
Ойча, я ўжо вырашыў. Прагну застацца з Доном Боско. З гэтага моманту мы будзем дзяліць з табой усё напапалам. Нечаканасць, ваша эксцэленцыя. Хлопцы, вы ўжо прывіталі нашага шаноўнага госця? Пахвалёны Иисус Христос! Навеки вечная Амен. Эксцэленцыя, можа присядзем? Бачу, што араторый на Вальдоку квітнее. З Божай дапамогай, ойча. А хто гэта двое? Янак і Міхал. Тыдзень таму я аблучыў іх у сутаны. Я не. Іх месца ў семінарыі, а не ў майстэрні. Я больш даведаўся, будучы прысутным з моладзю, а не прысутным на лекцыях у семінары. Чаму ты не разумееш? Краіна знаходзіцца ў вельмі складанай сітуацыі. Касцёл прыгнятае з усіх бакоў, не хапае пакліканняў. Мае сыны застануцца тут. Усё ж такі непадпарадкаванне? Салезіяне падлягаюць рымскаму папе. Законны статут, наколькі я ведаю, ён яшчэ не зацвердзіў. Таму тваім начальнікам з'яўляюся я. Хто гэта зрабіў? Хто дазволіў друкаваць такія рэчы? Вы хоць ведаеце, што гэта азначае? Туринский бискуп, понижая ахвярного святора з Вальдоку, наказывая ему перевести своих салезианов у местную семинарию. Але этого мы не друковали. Брошюра анонимная. Біскуп ужо, напэўна, ведае. Маці Божая, не дазволь, каб сталася нешта дрэннае. Што здарылася? Вялебны Дон Боско, вам ліст прыйшоў. Дзякуй. Ліст ад біскупа Гастальдзі. Трымай. Вялебны ксёндз Боско, мне вельмі шкада, што вы, як святар каталіцкага касцёла, распаўсюджваеце такія чуткі вакол Турына. У гэтыя цяжкія часы для касцёла вы яшчэ болей хочаце зраніць праз непаслухмянасць і абражэнне свайго ардынарыя. З болем у сэрцы я вымушаны накласці на вас скару. І як архібіскуп Турыну забараняю вам справаваць святую імшу і сакрамент пакаяння. Патрабую неадкладнай паслухмянасці майму рашэнню. Дон Кафасу, што мне цяпер рабіць? Ты павінен публічна папрасіць прабачэння перад біскупам. Іншага шляху няма. Ты павінен падпарадкавацца. Але я не распаўсюджваў гэтыя чуткі вакол Турыну. Я не друкаваў гэтых брашур. Я прашу цябе, папрасі прабачэння. Гэта справа зайшла ужо занадта далёка.
О Боже, ksiądz Bosko nie winowaty. Zloczyńca przyznał się na autorstwo broszury. Janie, poczekaj! Czemu on przyznał się u tym, czego on nie robił? Czemu? Тому що ён любіць сваіх хлопцаў больш за ўласнае жыццё. Жадае выратавання іх душаў. Як мог зрабіць гэта, калі быў адлучаны ад сакраментаў? Ksiądz Bosko дзеля выратавання душаў людзей гатовы пайсці аж на крайнасці. Умилованные, Бог собрал нас тут сегодня, как мы святкавали День Паньский. А я жадаю поделиться с вами еще одной радостной новиной, якая так моцно греє мое сердце. Яго святость Папа Пий IX выразіў згоду, каб у касцёле пачала існаваць яшчэ одна кангрэгацыя. Бог праз аўтарытэт папы выразіў згоду, каб у касцёле пачала існаваць кангрэгацыя святога Францішка Сальскага. Божа, благослови салезіянаў! И ты хочешь мне сказать, что ksiądz Bosko – это ты? Так, гэта я. Але ksiądz Bosko жыў у 19 стагоддзі. Зараз 2020. Гэта немагчыма. Дзе логіка? Перад сваёй смерцю, па волі Божай, я заснаваў манаскі ордэн, якім даверыў працу з беднай і апушчанай моладдзю. Я даў ім усё, сваю харызму, сэрца, паклікання. Я прысутны ў маіх духоўных сынах і дочках. Салезіяне ёсць і ў тваім горадзе. Яны чакаюць цябе. Моладзь, вы наш хлеб штодзённы, пра які мы молімся кожны дзень. Для вас працуем, вучымся, жывём. За вас штодзённа ўзнёсім малітвы да нашага Айца. Вам ахвяруем наш час і сілы. Для вас нават гатовыя мы жыццё аддаць.